Добрый дзень. Сёння ў студыі Радыё Свабода мы нарэшце вызначым пераможцу конкурса «Саколкі вольных беларусаў». Сёння нарэшце прыйшоў той дзень, калі мы назовем шчаслівага уласніка, шчаслівага айфона і вызначым тую працу, якая і далей пойдзе вялізнымі тыражамі па Беларусі у выглядзе саколак з прынтом. І спачатку распавяду, як усё у нас адбывалася, хто не ведае пра конкурс «Саколкі вольных беларусаў». На яго цягам месяца мы атрымалі больш за 100 працаў. Суб'ектыўным адборам рэдакцыі вызначылі топ-50, сярод якіх на сайце Радыё Свабода некалькі дзён людзі галасавалі, аўтары прац, сябры аўтараў прац, незнаёмыя людзі. І ў выніку, дзякуючы гэтаму галасаванню, было вызначана 10 працаў. Таксама зноў жа сваім суб'ектыўным позіркам мы паглядзелі і дабралі яшчэ 5 прац. І ў выніку сёння мы маем топ-15, сярод якіх нашыя госці сёння і вызначаць адну адзіную працу, якая і будзе прызнаная, аўтар якой і будзе прызнаны пераможцам. І сёння ў нас у студыі прысутнічаюць два эксперты, і так бы мовіць, людзі, якія і вызначаць лёс чалавека ці лёс нашага айфона. І гэта Артур Вакараў, прадстаўнік ці, так бы мовіць, крэатыўны дырэктар студыі «Адліга», дызайнер і таксама проста дызайнер Міхал Анемпадыстаў. І пачнем, якая сёння ў нас будзе форма вызначэння. Спачатку мы скажам пару слоў пра кожную з 15 прац, якія патрапілі ў фінал, а пасля кожны з дызайнераў вызначыць 3-5 тых, якія найбольш ім спадабаліся, і потым цягам сварак, бояк, а можа быць і пазітыўным абмеркаваннем вызначым тую адзіную працу, якую і назовем пераможцай гэтага конкурсу. Ну давайте пачнем тады паціху вызначаць. Я тады паказваю працу, і вы кажаце, ідэя была конкурса такая, што дызайнеры малявалі, мы задалі тэму, намалюйце прынт, малюнак, які захочуць насіць людзі, які будзе паказваць атаясамляцца з Беларуссю, з імкненнем да свабоды, беларускасці і папулярызацыю, у тым ліку, беларускай мовы і беларускай культуры. Першая праца. І што вы пра яе скажаце? Ну, у меня больше будет этих зауваг, чем хвалебных слов. Мы же тут собрались не хвалить, а комментовать. А ты будешь добрый и злый, да? Ну, добре, коли я буду злый, то буду шукать. Да, плюсы. Плюсы я так само могу знайти, но одразу по мінусах, что я бачу. Па-першае, што мне не зусім зразумелы месседж. І гэта будзе адзін з крытэрыяў, які трэба прыкладаць да кожнай з працаў. Калі месседж не чытаецца, калі ён не празрысты, то гэта ўжо вялікі мінус. Цяпер падымайце зноў, пакажу, уже буду прыдзірацца па дробязях. То бок мне не зразумела гэты месседж няш Грунвальд наш. Это от няшек, там, от неких, да. это видимо, гумор. Ну, гэта гумор, калі не ведаеце, нават не маладзёвы, ведаеце, хто такая Няшмяш? Гэта украінская, крымская пракурорша, якую назвалі Няшмяш за яе выказванні на, у адным з інтэрв'ю она сказала, там нейкія вашы Няшмяш, ну, яе назвалі Няшмяш. Гэта было прысвечана Крыму. Няшмяш, Крым наш. І гэта ўжо такая перапрацоўка, жарт выглядзе. Это востренько так. Ну, это востренько, да, в принципе, востренько. І типа смешно. Зноў-таки, мне здаецца, што месседж не зусім чытаецца. Раз, другое, што шрифт не вяжацца з гэтай выявы. Ён бачыце, ён не закампанаваны, да, не выраўнены тут край, тут да шрифта шмат прэтэнзій. Але ён смелый такі, ён нейкі, незвычайны, какие-то полосочки, рысачки. Какие-то полосочки, да, ёсць там, не выраўнены, не выраўнены. Цікава. Не выраўнены, не сунуты, тут са шрифтом не папрацавалі, і не вычышчана гравёра. Ну так, не падрыхтавана. Бо ў гэтай графіцы ёсць свая прыгажосць, ясна, што на прынтах, калі яна павялічваецца, гэта прыгожа, калі гэта і ўсё ёсць. Тут яна проста не зроблена, не дароблена. Калі лічыць, што гэта эскіз,
можа быць. Всё. Ну, у топ яна ні да кого не потрапіла. Ну, Банім працу, да? Цяпер я зразумеў слоган, мне слоган падабаецца. Ну, добра. Ну, што ці в этом ёсць нейкая ідэя, там няш-мяш, Грунвальд наш. Можа быць, каб не было Вітаўта. Каб вось не было Вітаўта, то можа і добра было б. Вось, бо Вітаўт, ён, ну, безыдэйны. Это просто нешта вот из інтэрнэта цяпнутае. Чаму мы тут паламалі нешта, тут сцяжок нейкі. Вось, ну і трэба было хоць яму эти штукі расфарбаваць, у якія там колеры адпаведна этой месаджу. Ці, ну, хоць што-небудзь дадаць, бо ён просто гравюра, да яшчэ і... На дапрацоўку. Карацей, ідэя добрая, недапрацавана. Пераможцай сёння гэтая праца не стане. Далей. А можа і стане, мы ж астатніх яшчэ. Так, далей глядзім вось такую бел-чырвона-белую арнаментарную Тое, Беларусь. што нас аб'ядноўвае. Усё, што ў рамачке, это ўсё нас аб'ядноўвае. Вот в такой. Ну, я магу сказаць, што банальна, но, в прынцыпе, зроблена як бы якасна і прафесійна. Хаця, як бы, ну, такая ідэя, тая, што як бы 1000 разоў уже як бы ужывалася. Але, як бы, ну, чаму не? А што там на макраўзроўні? Орнаментика. Ну, яшчэ А, это, видимо, колючий дротик такі. арнаментарны калючы дротик. Ну. А вось, дарэчы, як ваше меркаванне, зараз ідзе гэта такія не дэбаты, дыскусіі ў інтэрнэтах нашых, што нельга арнамент выкарыстоўваць паўсюль дзе заўгодна, як бы вышывалі яго нашыя бабулі на сваіх тканінах і ўсё, і больш нікуды вы яго не суньце. Як вось вы да гэтага меркавання? Гэта такая праблема з разраду прыдуманых, мне здаецца. Далей, вось, ну, тэма і вам часткова блізкая, да, я думаю, што вы з такім слоганам самыя нешта малявалі. І вось, як вам? Ну, я тое ж самае, што па гэтаму Грунвальду, што без гэтага абсалютна нармальная майка, добрая шрифтавая кампазіцыя. Тут вон я вот вельмі хвосцік яны вставілі, да. А гэта як бы не зусім... Карацей, спалучэнне выявы і шрифта не стварае новы сэнс. Як бы не атрымліваецца гэты скрут мыслёвы, як палякі кажуць. То бок гэта адна кашуля, гэта другая кашуля. Разам яны не працуюць. На мою думку. Не быць скотам, і вось этот паліцейскі ён скот, ці гэта яго не пужацца, ці... То бок не ісці ў міліцыю, то ж... Это да каго месседж вогуле там? Ну вось, ну і выйшаў ён, ну, ой, я ж плюсики, как всё. Так, ну, шрифт хорош. По-моему, шрифт вось такой барацьбіцкі, такой, как там этот, который... стрітарчик этот великий. Вось это... Ну вот мне здаецца, што две кашулі як бы падзяліся як бы напалам, як бы... Ну, але не той месседж, ну, нейкі вось такой абкоцаны, не хапае там. Так не будешь носить. Ну, так можно носить, в принципе. Ну, не быть скотом. Я бы так носил. Ну, это ж уже тогда Михалковская, это ж уже не дизайн. Ну, это не авторская, да. Тогда это не авторская. Янка Купаловская, чи Михалковская, да? Ну так, дякую, добре. До наступної. Ось. Хлопчык вельмі намагаўся, рэкламаваў паўсюль сваю працу, галасавалі, каб замяніць. Вось, нагаласавалі. Это лёгкие, вот что. Так? А я думаю, что это грецкий орешек. А я думаю, что это мозг. Слухайте, а тут галоўнае, это метафора, и она как раз в этом шэреньком. Вось это, конечно, трэш, а вось шэренькая тут штосьці в этом... Мозг. Да. Хотя тут у человека звычайна ось. Ну, мне здаецца, што тут таксама як бы не ўзнікае гэтага адзінага вобраза, не ўзнікае скрута мыслёвага. Тут трэба гэта ўсё расшыфроўваць як эмблему, як сімвал. Што вот тут вот я нарисаваў мозг, тут я вот паставіў пагоню, тут я як бы гэтыя тэгі паставіў. Это ўсё як бы трэба расшыфроўваць, як бы яно вось калі на гэта глядзіш, яно не стварае адзінага месседжа і адзінага вобраза мастацкага. Больш зато яно не прыгожа па колеры, яно як бы не згарманізавана. І па кампазіцыі, і па кампазіцыі, і па тыпаграфіцы. Разумею. Так, што ў нас далей? БЧБ як беларуская чыгунка, некая самая галоўная. Ну, у нас такая чыгунка. Супер.
Вось это ў трендзе. Ну а што, а ўсе там ужо абыгралі эту тэму, а зараз такі час, постмодерн. Ну все, і можна браць, і это все народнае. Keep calm and love Belarus, я уже не ведаю, хто там казаў Keep calm і што там было в арыгінале. Ну ўжо такіх этих стикеров нарабілі у кожнай краіне сваіх, і там і галасуй, і не галасуй, і vote, і там. Ось, а мы зрабілі свой. І вось такую, по-моему, народ будзе цягаць, бо народ цягае Nike, штосьці яшчэ там такое незразумелае па-ангельску, і вось гэта яны будуць цягаць, по-моему. Ну, вот мне, шчыра кажучы, няма да чаго прыдрацца. Тут як бы ўсё зроблена прафесійна. Мне падабаецца, першы раз такое бачу, што гэты абрыс Беларусі і промні зроблена. Такі як бы нармальны графічны ход. Но мне, в прынцыпе, проста не падабаецца. То бок я бы не насіў такую кашулю. Хаця як бы прыдрацца няма да чаго, яна зроблена прафесійна. Ёсць досціп, узнікае гэты як бы на гэтых нюансах узнікае досыць чытальны месседж. Так што тут як бы плюс відаць. Тут трэба паглядзець арыгіналы, наколькі далёка яны ад него сышлі, бо шрифт, ну, вядома, з арыгіналу, месседж таксама штосьці там. Вось эти промні, відаць, што там таксама былі, і іх просто загналі в кліп. Вот. Нет, по-моему, промняў там не было. Не было? Ага, ну тады добра. Ну, тут цяжка да нечага прыдрацца, як бы гэта як бы нармальна зробленая праца. Так, яна скончана, завершаная такая, так. Дякую. Так, наступнае. Кацярына Пушко. Буслы. Як вы ставіцеся да буслы? Я вельмі кепска. Я бы іх адстрэліл бы все. А зуброў? Зубры няхай будуць, толькі за броню бы іх маляваць. Ну, так, штамповка это ўжо нейкая, яна, ну, вось не з гэтай тэмы. Тут у нас все ў вышыванках і ў пагоньках, а гэта яны ўжо з берсэмаўскай сімволікі. А мне графічна падабаецца, тут як бы якраз стылістычна ўсё як бы зроблена вельмі чыста. І горад, там шмат гарадоў, там і Менск, і Гародні бачныя. Ну, я не ведаю, як бы, в прынцыпе, вот, тут уже як бы ідэалогія, ці мы каментуем ідэалогію, ці мы каментуем графіку, ці мы каментуем гэты канчатковы прадукт. Я канчатковы прадукт, чаму не? Яна як бы, яна не зубатая, яна не агрэсіўная, але ну чаму павінна быць все такое як бы абавязкова актыўнае. Мне падабаецца, в прынцыпе. Зноў-такі я б, конечно, не насіў такое, але як бы прыдрацца мне таксама няма да чаго. З іншага боку, што як бы таксама вот вас буслы дэнервуюць. А вось я ўбачыў, аказваецца, тут літара У нескладовая. У меня У нескладовая. А меня У нескладовая дэнервуе, таму што як бы ну нельга як бы рабіць з літары алфавіта культ, нават калі яна унікальна. А я, дарэчы, толькі зараз літару У нескладовая ўбачыў. Вось з гэтага боку гледзячы. Ну, яна, дарэчы, вот тут вот яна чытаецца абсалютна нармальна. Хаця бусел занадта вялікі, калі ўжо я павінен прыдзірацца да кожнага, што ён не ў маштабе, ён павінен быць менш. Каб чыталася. Не такі жыценькі. Ён занадта вялікі. Ну, такое. Ну, не ведаю, по мне падаецца, што ў кожнага сімвала нейкі свой час. Вось хтосьці яго знаходзіць. І ён становіцца, мабыць, папулярным. Так? А зараз для якога сімвала час? І ўжо бусел, ну, это ўжо там нешта ну зусім проста не моднае. Чаму потым саколкі якіх там модных беларусаў? Вольных. А, вольных. Ну, вольныя, модныя, это прыкладна синонімы, так? Вось. І, ну, ніхто б не будзе насіць з буслом саколку. Ну, таму што гэта уже так уже заштампавана, што ўжо далей штампаваць няма куды. І У уже таксама, ну, трэба вынаходзіць штосьці такое... Новую літару трэба. Вельмі незвычайнае, каб зрабіць штосьці з этой ушкай. Просто трэба шукаць новыя сімвалы, ну, не ўсё ж... Вось такі варыянт. Ну, для я можа яшчэ там, мне здаецца, што не абавязкова шукаць новы, як бы тым больш што праца дызайнера яна палягае на тым, каб апераваць гатовымі прадуктамі, шмат у чым, як бы ён не ўсё прыдумляе, ён як бы шмат бярэ як бы з таго, што зроблена, выкарыстоўвае, робіць мікс, сінтэз. Таму тут як бы старыя сімвалы могуць выкарыстоўвацца. Больш за тое, што дык а як там гэтую выбудоўваць повязь, як нам выбудоўваць лінкі культурніцкія, бо кашуля гэта таксама як бы культурніцкі лінк, які нас адсылае да нейкіх стэрэатыпаў, міфаў і так далей. Мы як бы, ну, мы павінны выкарыстоўваць старыя сімвалы, адзінае, што як бы іх трэба цікава
актуальна як бы перарабляць, сінтэзіраваць, спалучаць з іншымі. Наступная ось наша праца. Мне падабаецца. Гэта сярдзечка тут ёсць? Ёсць сярдзечка, Ну, нормально. Нейтральна. Нейтральна, але но яна прыгожа. стыльна, яна нават пасаджана ў маштабе ў адносінах да кашуль. І што вось тычыцца этих вышыванак, которые мне таксама кажется, што ўжо там занадта, і ўвогуле это нешта такое постсавецкае вось из этих сувенірных крамаў. Ну вось тут яно добра. Вось тут оно неяк арганічна і до конца. Вось, ну, все, вось і шрифты, і кампазітацыя, і нейкія вось эти вот выхады, вот эти з нейкімі там. Ну, стильно, все вельмі стильно зроблено. Нормально. Хаця як бы ідэя як бы не новая. А з іншого боку, што як бы яна заўсёды будзе актуальна. Я люблю Беларусь. Ідэі, в прынцыпе, няма, але аздабленне вельмі добрае. Наступная. Змагарская. Бо я прагледзеў, у меня уже на кожны гатовы, пакуль Артур глядзіць, што тут як бы ёсць гэты канфлікт сэнсу, што тут як бы напісана Беларусь свабодная, а тут гэтыя путы, які нібыта рвуцца, але паспрабуйце вось у гэтым маштабе як бы прачытаць, што яны рвуцца. Вось гэты элемент там, дзе намалявана, што парваная адна гэтая вось веровачка, ён занадта маленькі, і чытаюцца дзве рукі звязаныя. А тут зато фіга ёсць. Ну, да, там не намаляваны палец. Ну, по-моему, яны не думали, что это фига. Это так, выпадково, але прыгожа. Это великий палец. Поболее. Да. Ну вот мне галоўная прэтэнзія, што тут як бы канфлікт графічнай выявы і тэксту вербальна. Што пішацца адно, а бачыцца іншае. Хаця ён хацеў як бы паказаць, што вось оно ў працэсе, но гэта не атрымалася. Все супер. Фига — это вот она квинтэссенцыя. Тут трэба было нормальную фігу, не вот этот вот обрубачак нейкі незразумелы. І он хутчэй за ўсё, можа, і не думаў пра это, бо фігі звычайна так вверх так загибаюць. Вось эти руки с фигами нічога не рваць. Няхай это будут там эти наручники, ці там эти нейкія тады одна, тады вось з фігамі такі. Ну, слушайте, мы ж з вами не придумываем, мы ж зараз не ствараем новую кашулю. Не трэба ўжо ніякіх месаджаў, бо все, што тэкстам, яно все ад таго, што не хапіла ў цябе графічных нейкіх вось сродкаў. Вось, і все, супер. Давайте Нехай доробіць і выпускаюць. Скажем, Веры, каб зрабіла большую фігу. Фігу, так. Ось такі, вот беларуская падабайка, як кажуць. Лайк, падабайка. Не туды. Я не могу прочитать, что тут написано. Ну, это зараз ходзіць по інтэрнету распрацаваны шрифт у выглядзе. Тут написано лайк. Но я не могу прочитать. Шрифт повинен быть читальный. Так что тут як бы, ну гэта таксама пад пытаннем, як бы, і што гэта азначае. Тут як бы ввогуле меседжа няма, які яшчэ зашыфроўваюцца вось гэтымі рунічным шрифтом. Зашмат вышыванак. Вось, ну колькі можна. Усе будуць хадзіць у вышыванках. Ну это і незразумела. Тренд лета. Ні пазіцыя незразумела, ні этого носьбіта, ні што это вышыванкі. Ну, это особная тема. Ну, это тема некая такая у сябе. Теперь будем паўсюль іх дадаваць. Саме тренд лета, такі сусветны крыжы. Усе зараз носяць крыжы, усім падабаюцца крыжы. Ось такі крыж. А з чаго ён зроблены? А ось хто? З літарак. А якія літары? Вы бачыце, дарэчы? Я, калі вы пра тэкст, я не бачу тэкста, тут ніхто не ўбачыць тэкста, но это і не трэба бачыць. Нехто ўбачыў, скажу, што тут магутны Божа. Але, мабыць, не бачна. Ну, тут может быть и гимн Советского Союза, так само. Проверим. Видать, той, у кого был этот файл в векторах, и он смог разобрать все эти литерки. И за месяц скласть у крыш. Мне подобается просто, как бы, мне здаецца, что он занадто великий для кашулі, он павінен быць меньше. А так мне, в принципе, як бы падабаецца ідэя. Тут ёсць якраз вось гэты каліграфіка кажа сваімі сродкамі тое, што не ў стане сказаць як бы вербальны тэкст. Тут ёсць скрут мыслёвы.
трошки яна вось такая зароўная, што ли, па этих шрифтах. Ну, хотелось бы, чтобы неяк больш парыпана было, чтоб некая там Ну, літара, можливо, можа да. паболей, некая паменей. Можа, нешта якби там. і чорны колер, каб з чырвоным недзе Так. перасекаўся. Ну, просто цікавасці Ну. дадаць такой вось Ну. зачэпістасці для... Ну. Ну. Ну, Бо как бы сімвол-то, ну, тут беспрэчны сімвол. Прыгожы, на ўсе часы. вось, але не дарабілі трошки вось. Ну да, тут Не якби капнулі. не хапае гэтай інтрыжкі Ну. графічнай. Наступная воля берасня с такой птушечкой и с кареновским текстом. А птушечка аўтарская. Так, авторская. Ну, тут вот тая ж хіба, што у большасці гэтых кашуляў, што ёсць як бы нейкая фраза, шрифтом як бы набраны, вербальны як бы гэты месседж, і да яго ілюстрацыя. А тут павінна быць не ілюстрацыя, а павінна быць всё як бы цельнае. Як бы альбо ўвогуле не павінна быць шрифта, альбо шрифт як бы без выявы, і тады тыпаграфіка, шрифтовая кампазіцыя, альбо іхняе спалучэнне, якое стварае нешта новы месседж, як бы гэты вось скарачэнне як бы мыслёвае. Тут гэтага няма, тут ілюстрацыя. Ну як няма. Ну, а яны ж, по-моему, увязаны добра, вось нейкі так стыль, вось этой ілюстрацыі падабраны да... Ну, вось такі... Па стылі так? Так, па Па стылі стылі так. падабраны, але па месседжу падабраны, бо тут пра птицы, яна зрабіла такую птушку, і это не вышыванка, а штосьці аўтарскае. Вось. Это уже, ведаеце, Ну, такі занадта суб'ектыўна. Вот глядзіце, вот я прикрываю шрифт. Скажите, Супер. мне падабаецца гэтая птушка таксама, але ці бачна па ёй, што она ведае гнёзды свае? А вот без копірайта не зразумела, а што гэта за птушка, адкуль яна ўзялася. Это нейкі бренд там польскі, там ці там які яшчэ там дзіцячы ці дарослы. А вось дадаем сюды копірайт, уже з'явіўся уже наша там з'явілась беларускасць, уже там этот кириллица это старая там. Ну вось, по-моему, яны как-то адзін аднаго вось узмацняюць. Ну не ведаю, мне здаецца, што гэта проста ілюстрацыя, як ілюстрацыя гэта можа быць. Як ілюстрацыя да тэкста, больш за тое, што мне здаецца, што яна занадта вялікая, як бы зноў такі, што... Так, яна галоўная, конечно. Але па птушцы як бы не бачна, што яна знае гнёзды свае. Тут такой раўнавагі няма, вот такой вот впісанасці как бы вось іміджа з тэкстам. Тут хутчэй ілюстрацыя і подпіс да ілюстрацыі. Там рысунак адзін, там птушка ляціць шукае гнездо. Ну, в некім сэнсе, да. В некім сэнсе, да. Подпіс пад птушку. А потым мне яшчэ як бы не зусім падабаецца, як яна працуе з гэтым шрифтом з карена, які сам па сабе вельмі прыгожы, і гэта як бы наша каштоўнасць нацыянальная. Ну, няхай яна працуе, як бы. Тут ёсць як бы, тут гэты вось міжлітарныя адлегласці, як бы. Альбо іх трэба тады рабіць як бы гуляючымі паўсюдна, альбо трэба ўсё ж такі вытрымаць. Кернінг так. Бо тут вот зусім штосьці з'ехалось. Ну, ён такі несмачны, як бы, несмачны. Гэта як бы тут адлецелі, як бы. Ну, в прынцыпе, прыдзірацца можна. Но птушка намалявана, калі гэта аўтарская птушка намалявана прыгожа. Ну, не, все добра. Бо калі вы бярэце шрифт з карена, то як бы ўсё ж такі трэба працаваць як бы не тое, што з павагай, з піетэтам трэба, як бы з трепетам духоўным. А як ён існуе, гэты шрифт? Ён неяк што... Ну, я думаю, што яна сасканавала просто і склала з гэтых літараў. Трэба было ўжо падумаць, што сканаваць, бо яго літары гуляюць у скарыну. Яго там, я думаю, што можна некалькі D розных знайсці, і можна было б знайсці D, якое б больш пасавала сюды. Ну, на дапрацоўку. Ну так, вось жа іншая дэшка. Альбо это просто якасць скана, альбо яны... Альбо яна замінала, яна прыбрала. Ну, так, яны розныя. Просто цікавая тэма. Са шрифтом з карыны можна проста зрабіць шэдэвр проста з адным шрифтом. Гэта мне вельмі падабаецца. Гэта дасціпна, і тут шмат гэтых ёсць пластоў.
мне як бы тут няма да чаго прыдрацца. Калісьці, вось для меня это другасна, бо калісьці мы рабілі такі, дакладна Александр Новажылаў яшчэ рабіў такі вельмі прыгожыя на ўсіх сродках вось этих транспартных пагонькі. Вось, і ён рабіў это, ну, прафесійна і вельмі добра. Мы не выдалі эти саколкі, але, ну, вот это... Але, по-моему, вось это авторская нейкая праца. По крайней мере, яна вельмі добра увязана. Тут не тое, што провар там асобна, нейкае гэта асобна, это ён намаляваў сам. Вот. Ну, прыемны тут вугле такія дробязі прыемныя, што вось як закампанавана тут, прыгожа атрымліваецца. Зроблена як бы, ну, прафесійна, но сапраўды ідэя не новая. Я нават памятаю, што бачыў з гэтым з матацыклам падобна. Да, было са скейтам у нас, з матацыклам і з этим. З іншага боку, што калі казаць вот пра тое, што насілася, гэта насілася безумоўна, як бы гэта вельмі актуальна, і зноў такі мне падабаецца і пачуццё гумару, і іронія, і патрыятызму тут. У них, правда, не грудь больш видна у этих раваристов, у них спина больш. А тут же ж прикрыта шчытом у нас. Можа, і там щось на спине треба було б малювати, щоб їх відстрілювати було зручніше. Так, наступне наше замальовують червоно-зеленую Беларусь на червоно-белую. Ой, хутчэй бы Ну, гэта было ўжо шмат разоў в інтэрнэце. Тут просто... Ну, да таго, што тут не чытаецца на белай кашулі, не чытаецца, не прадумана, як бы. Ну, як вот можна было як бы рабіць белы абрыс на белай кашулі. Ну, это мы размяшчалі на кашулях, это уже наше. Ну, і чым вы думалі? Ну, гэта было просто в інтэрнэце. Ён такой занадта кліп-артаўскі такой, як бы гэта вось тое, што сцягнута. Ну, трэба было як бы пафарбаваць гэтую ручку, і яна ж як бы зноў такі не згарманізавана. В интернете есть поцікавее эти все пензельчики, там, хапая. Идея не новая, можна было зрабіць і лепш. Я сумнююся, што гэта можна. Бо ёсць як бы некаторыя рэчы, якія цяжка зарабіць. Вось замаляваць, зрабіць так, намаляваць так, каб замалёўваўся зелёны, чырвоны БЧБ, это досыць складана. Это як бы на словах прыгожа выглядае, як вербальны вобраз, а графічна гэта зрабіць цяжка. У нас такая парная праца, барацьбіткі і барацьбітка. Мне таксама гэта падабаецца. Адзінае, што па шрифтах, як бы што калі. Это такой наив-арт. Вось для меня гэта наив-арт. Вось такі чалавек, который, ну, просто вось у него там захацелася ему паўдзельнічаць, он уже маркетолог, ці там юрыст, і праграма. А можа маць сяброў, якія за яго налайкалі ў галасаванцы. Вось, ідэя такая вось, нормальная для яго ідэя. І ён за это у него баліць. Вось, але вот там некие давайте вернем там, раз мы уже тенюши, вот теньку там подкласть, так вот пошукать эту там з іншей, об'єднать графику в одном стиле, конечно, прибрать этот орнамент, он тут нафиг не упал, и все дробить композицию. Ну это вот просто як вот дети, которые малюют, и у них есть идеи, але нема пакуль што набітай рукі такой, так, што вось ты шмат чаго бачыў, ты за гэтым працуеш кожны дзень. Я вот, мне здаецца, што это найменш прафесійная праца з усіх, і мы як бы вот як это бывае, што вот навырываецца з фармата, мы больш за ўсё часу прысвячаем. Яна просто як бы зроблена непрафесійна. Ідэя як бы не новая, ідэя банальная, як бы она як бы абыгрывалася шмат разу. Тут няма чаго каментаваць, мне здаецца. Тады і не будем. Давайте, да, наступную нашу парную працу. Мне падабаецца, но ім трэба хадзіць увесь час разам, каб цалкам прачытваўся месседж. Вось калі паасобку, да, то ён як бы губляе. Калі вось это пара з такім, то тады выдатна. Што і гермафрадзіты бывае, тады можна было тут снізу, так? Альбо адну гэтую на спіне, тады гэту спераду. І па шрифтах, як бы шрифт непрыгожы, міжлітарныя адлегласці, як это заўсёды у нас бывае, не выраўнены, бачыце, тут зірка, тут залеплена. Ну, это такія рэчы, як бы, ну, недапусцімыя. Калі вы... Вось это простакутная, вот эта вышыванка зноў, ну, чаго яна простакутная? А чаму не? Ну, а што вы маеце супраць простакутніка? Формата 4. Ну, а навошта? Не ведаю, мне здаецца, што... Ён дыхаць скуры не дазваляе, разумееце? Я ж в майках... А тут же ж бачыце, яно якраз ідзе гэтая выява, яна ж як бы не плашкай,
А яна як? як бы Не, забіта такі растрам. вияви можна не плашка робіць, а мене толькі чырвоныя Так наносіць. тут 3 кіло фарби, ну. Ты на Ну себе яны это гэтага не зягаць. ведалі. Не, ну, в прынцыпе, не ведаю. Ідэя добрая, барацьбіт, а і яшчэ лепш, калі гэта з'яўляецца барацьбітка, то тады як бы такі тонкі гумар, у нас праблема з гумаром, у нас гумара не хапае. І гендера у нас Беларусь. не хапае, бо вось яна ўсё роўна на кухні. Ён вот там у поле пайшоў, там ці там на дзіка паляваць, з этими віламі шмат чаго можна зрабіць, а яна вось токі ну, каля печкі. І тым болей мне З кашай. падабаецца тады гэта. І вот тут нешта вось, по-моему, вот галоўнае тут вот знаходка это вот их бітка і біт. Вот это вот штосьці для вот этих вот для диджеяў. А яшчэ былі прапаноўвалі зрабіць змагары змагарка, ці ўсё ж такі барацьбіт лепш слова. Ну, змагарка... заюзана. А мне здаецца, змагарка рацейшая, проста яно з ім прасцей працаваць, оно больш эфектна будзе глядзецца. І трэба глядзець графему. Тут музыка ёсць. Вось в барацьбіце і барацьбіткі тут ёсць дакладна джаз нейкі. А в змагары А называю угар. Угар, так. Угар, так. Это там вось тыя, рок. которые наперадзе на ОМОН. АМА. Ну, слухайте, мы так как бы глыбока внедряемся. Да, как бы, калі новое слово вводзіцца, мы часам забываем, і у нас такі словы кліше, змагар, да, і слово барацьбіт вельмі прыгожа. І з барацьбітка яшчэ лепш. І мне, зноў-такі, мне падабаецца тое, што ўзнікае гэты скрут мыслёвы. Вось, як бы, я злоўжываю, відаць, гэтым, як бы, польскім словам, як бы, бо беларускі адпаведнік не такі прыгожы, да, не такі, як бы, кароткі. Тут гэта ўсё ёсць. Ну, тое, што кілаграмы фарбы мажліва. Ну, это ўжо, ведаеш, Руслан, гэта ўжо такі звыш прафесіяналізм. Это ведае чалавек, які гэты кашулі друкаваў, трымаў у руках, які, як бы, ведае тэхналогію. Тут, як бы, тут патрабаваць гэта, відаць, ад людзей нельга. Ну, ввогуле, это был жарт, але тут пытанне Артур я. Артур, прабач, будь ласка. Да вёрсткі. Вось я не бачу сэнсу в этом прамакутніке, не бачу сэнсу вот в этой вот нейкай складанай вот этой вот вышыванцы. То есть, ну, можно было пошукаць якую-то кампазіцыю больш жывую, больш такую адчыненую. Ну, мажліва, да. Мажліва. Больш лёгкую такую. Мажліва. Тым больш, што яны, як бы, ну, прыгожыя, графічныя, яны ёсць заўсёды такая праблема, што некаторыя рэчы, якія як вобраз літаратурны альбо вербальны класныя, але яны графічна не глядзяцца, іх немажліва намаляваць. То вот вілы і гэты ухват, альбо гэта што, чапіла, не ухват, то яны графічныя самі па сабе. Яны пазнавальныя, яны, як бы, з імі можна працаваць. Ну, чалавек, як бы, правільным накірунку тут, як бы, але, як бы, зноў-такі недапрацаваны. Так. І наступная, апошняя праца. 100% ліцвін. Супер, мне падабаецца. Нават шынейкая дына без ГМО. Не, это Дзень волі. Дата Дня волі. Ну, мне, як бы, от, зноў-такі, такі, як бы, разбэрсаны, як бы, не зусім чытальны меседж, як бы, бо я так разумею, што гэта ДНК, якая складаецца з ненавісных вам арнаментаў. Але складаецца цікава, больш Ну, цікава, аб'ёмна стала, ну. нейкая вось... Дык як бы ідэя з ДНК, скрутачка, это. ДНК, якой складаецца з арнаментаў, класная ідэя, як бы, я першы раз такое бачу. Першыня не в лоб. Ну, і яна сама па сабе вельмі такая глыбокая. Што гэта, як бы, так маецца на ўвазе, што гэта, вось, гэта не шыльдачка, а як это называецца, то, што прышываецца? Цэтлік, да. А гэта цэтлік, да. Ну, вось ён якраз на цэтлік не выглядае. Цэтлік да ДНК. Да, от каб ён быў як цэтлік зроблены, тады б, як бы, было больш чытальна. І зноў-такі тут глядзіце, вось гэты адлецела ў яго адзінка, невыраўнены шрифты, і гэты шрифт, як бы, зваліўся ўніз, як бы. Вот такія рэчы, канешне, як бы, пазнаецца прафесіяналізм, як бы, па працы са шрифтамі. То бок ідэя, як бы, добрая, ну, на мою думку, на жаль, яна вот з-за гэтага і з-за спалучэння гэтага з гэтым не дагледжана, да. Трошечки не доглядзеў, але вось па мне Ідэя так найбольш вельмі прафесійна класна. выкананая і Нават без гэтага, можа быць, як бы, было б лепш. ну, без гэтага вот уже А гэта на спіне свабода тады? нагатавала. Это тады на спіне?
Добра. Ну, вот цэтліка, конечно, в этом не хапае, але все равно вось эта нейтральнасць вот этого вот шрифта, яна неяк пасуе, по-моему, да вось гэтага, і вось да месседжа яна пасуе, бо эти цэтлікі, яны такі нейтральныя. Вось он зрабіў, ну, адзінку з нулікамі, это звычайнае пытанне. А DNA репорт я ввогуле не зразумела клёва. Бо я думал, что это некая там, ну, не ведаю, что там пишут, там Коттон, там. Ну что, тады нам трэба зараз дакладней вам адабраць. Слухайте, я вот это тое, что я адбіраў, тое, что як бы, ну, магло б абмяркоўвацца по этому, по другім коле. Артур, гляньте, калі ласка, яшчэ, можа быць, вы нешта яшчэ тут. Можа я нешта не паклаў сюды з таго, што варта абмяркоўваць з гэтых. А вось гэта вось на другое коло мы пусцілі, так? Не, глядзіце, вот гэта тое, што, як мне падалося, што былі нашы, як бы, станоўчыя водгукі, а гэта тое, што былі адмоўныя. Але, Артур, вы гляньце яшчэ раз, можа быць, я проста нешта сюды. Чаму з гэта вы адразу кажаце? Вось гэта вам падабалася. Чаму? Не, гэта так, якраз. Памянял бы, я памянял бы птушак. А вось гэтую птушачку пакінулі. Тады гэтую пакідаем, гэтую прыбіраем, так? Давайте. Тады што Ну, прыбіраем? я б гэтую таксама прыбраў. А вы б што Ну, тут прыбралі? уже, нам уже тут доўга і сядзець няма чаго, так? Так, нам трэба проста зараз адабраць тое, што ўсё ж такі мы ў выніку адбіраем і пакінуць адну. Аўтар заўсёды розны, ці хтосьці Не, ўсё розныя аўтары, так. Табе ж трэба выбраць адну. Так, нам Альбо павыкідаць, як бы, тое, што Да, не давайте падабаецца. будзем выкідаць. Мне, напрыклад, гэта не. Вы тады таксама прыбіраеце. Я б хутчэй бы ўсё рабіў. Вось лепшае і ўсё. А чаго тут выкідаць, кагосьці там... А гэта таму, што не новая ідэя, так? Бо мне гэта таксама вельмі падабаецца. Так, але ёй не хапае нейкага смаку. Ну, вось яна, ну, нейкая, вось, ну... Бо гэта... Вельмі, ну, няма ніякага тут, вот, ну, нейкай жывасці там, ну, хоць штосьці не так, вось, ну, вот, трэба штампована. Вожыка пасадзіць на багажнік трэба было. А хоць што, хоць там, які там, ну, недарэчнасць якая, ну, тут же всё, ну, вось, ну, всё ідэальна. Надта ідэальна. Ужо ж там... А тут што тады не ідэальна таксама? Це не ідэальна тое, што хлопцы не будуць гэта насіць. Ну, чаму? Людзі ж... Тут ж Ну, і напісана беларус. Таму што яна не мужчынская, таму што яна, як бы, такая вельмі дзявучая. То бок, калі вось гаварыць пра нейкі... А чаму? А вось яна без волосікаў. Камерцыйны поспех... Гэта не камерцыйны, гэта больш грамадскі. Грамадскі, да. Поспех, так. Грамадскі, да, правильно. То я б, скажем, вось, мне здаецца, вось гэтыя 3, яны будуць насіцца. Нават 4. Вось гэтыя 4, як бы, будуць ахвотна насіцца, і з іх, як бы, з гэтых 4... Мы давайте тады проста гэтыя пакінем, мы дакладна надрукуем не адну, а некалькі розных прынтоў. То бок вось гэтыя 4 вы лічыце, што это галоўныя фіналісты і пераможцы, але тады мы іх надрукуем абавязкова. А вось што ж тады з гэтага каму? Як на мой извращенный уже густ, вось гадамі этого всего малявання этих саколак, то я б взял вось гэту як такую самую глыбокую, самую прафесійную адзінку он уже падцягне, это уже, ну, дробязь зусім дробязь, ну, просто не даглядзеў, спяшаўся. Можа, глюк які там, мы ж не ведаем. Вось, таму вось, вот из этого всего я бы, может быть, апранул бы вось гэту, бо все остальное для меня уже давно, ну, как бы там дзесьці не цікава, все это я уже бачу. Ну, гэта вы, а мы калі гаворым пра звычайных людзей, які большасць не зразумее, што тут за дата, і не кожны зразумее, хто ж такі Літвін. Супер, такой недасказанасці. Ну, я таксама, мне здаецца, у сэнсе, што таксама пагаджуся, што шырокія густы, яны хутчэй за ўсё, што... Яна павінна быць ўсё ж такі больш адназначна чытальнай. Тут, як бы, мы её расшыфравалі, фактычна, як бы, тут сядзелі, расшыфроўвалі. Ну, слухайце, Літвін 100%, тут расшыфроўваць няма чаго, тут добра, але, ну, тое, што вось эти все занадта простыя ў параўнанні з гэтай працай. Вось гэта праца, яна, ну, нейкая там шмат такая слойная, так? А вось гэтай працы, ну, яны такія все, ну, вот ён едзе на веласапедзе, ну, прычым едзе, просто едзе, там нічога няма. Тут крыж, тут keep calm, это, ну, і тут вышыванка. Как бы яны все такія вось.
Адзін слой, все. А вось гэта праца. Ну, не ведаю. Мне здаецца, што ўсё ж такі я вот за тое, каб месседж быў чытэльны і адразу чытэльны. Бо у нас як бы там у нас долі секунды, каб зірнуць на гэтую кашулю, якая апранута на чалавеку, як бы і вычытаць гэты месседж. Ну да, і тут А ідэя, гэта такая, ці як бы- паставіць, убачыўшы з першай там секунды гэты малюнак, гэтаму чалавеку, грубо кажучы, такі віртуальны лайк. Ось спадабалася ці не спадабалася. Ну я бы, можа быць, я б вось гэту як бы прыбраў, бо я абсалютна згодны, што тут як бы можна было як бы папрацаваць, я пакажу, можа быць, можна было папрацаваць і зрабіць больш цікава, а не месіва крывавае. Таму я прыберу вось гэта мне здаецца як бы, ну, можа быць, занадта Просто і папсова, да, ну, гламурненько. Ну, вось для народа. Ну, можам абмяркоўваць далей. Вербаваць маркетолог. Можам абмяркоўваць далей. Гэта мне ўсё ж такі здаецца вось такое як бы чымсьці, што патрабуе дэшыфравання, як бы. А кашуль як бы гэта такі жанр, які дэшыфравання не патрабуе. Гэта нават, скажем, гэта тэма для плаката, які можа быць як бы такі больш глыбокі, больш складаны. Ну, для кашулі, мне здаецца. Ну, слухайте, ну она Ход такая классный. деликатная. Ну, вось ёсць такі гальштук, так? Ёсць такая вельмі деликатная і вельмі ахайненькая надпіс. Ну, надпіс же не зроблены. Тут же ж, як бы, вот самі бачыце, што 100%? ну, як бы не закампанавана Ну, гэта ну. ўсё, не дароблена. Не, закампанавана она там, дзе і трэба быць. Вось тут, вось менавіта яна і мусіць быць. Ну, трошечки ён тут разгубіўся. Як З цэтлік цим- яна не глядзіцца Ну, зноў. слухайте, мы вось уже такую вось, як там, калі ты дыктоўку эту пішаш там по-беларускаму, там вось зрабіў нейкую апіску, так? Ну так, Или там изложение. Ну, ёсць тры працы, дзе няма ні апісак, ні тых самых. Але, ну, тут і нема, вось, ну, слухайте, вось, вы ж ведаеце, Свабода зрабіла вот этот вот орнамент, так? Вот все ходят, ну, вось он взял, и он в этой идее знайшоў такую глыбіню, ну, про которую никто и, в принципе, и не думал, але можно ж зрабіць. Он просто показал, что вось вы выдали там свои 1000 соколок, такие просто лобовые. А я, глядите, а можно ж было вось так вот, а можно ж было из этого зрабіць ДНК. Ну, мне здаецца, што это як бы... А як деликатно, як тенюшка такая шэренькая легла сюда эта ДНК. Як она додала яшчэ один слой. Ну, гэта плакат, Ну, не а ведаю. не Я сакол. вось, Міхал, думал, что вам вот сподобается, бо это професійная праца. Вот это любительские, ну, вот это еще профессиональная, а вот это вот профессийная праца. Ну, только что... Ну, слухайте, ну вот это як, один толькі тест, што. это. Вот професійна это такая, дзе няма да чаго. Тут я не магу прыдрацца. Тут я не магу Это прыдрацца, тут я не магу авторская прыдрацца. праца, гэта не авторская праца. Ну, У сэнсе, што яны не новыя ідэі, вы хочаце ну, сказаць. Ну, пагоню ніхто ж не прыдумляў. А на ровары рабілі? Ну, рабілі, ну, вот мы рабілі. Вот тут же саколка такая штука. Скажыце, калі ласка, вось гэты смайлік славуты, да? Яго ж таксама можна сказаць, што ніхто не прыдумляў. Смайлікі заўсёды былі. Ну, зрабілі смайлік, які, відаць, самая папулярная тэма для саколкі ўсіх часоў і народаў. Так што, як бы тут, відаць, крытэры як бы крыху іншыя, што ці яна можа стаць чымсьці такім, як стаў смайлік. То гэта, відаць, ўсё ж такі як бы ўжо не стане, бо яна стала. Уже ўжо, стала, да. так. І тады як бы, ну, не ведаю, пагоня як бы яна зноў-такі яна назаўсёды у нас. І вось гэтае делікатнае абыгрыванне тэмы пагоні, мне здаецца, што гэта ну, інтэлігентна, дасціпна, цікава. Гэта вось той узровень, які адпавядае ўзроўню саколкі. І яе прызначэнне. І гэта тое ж самае. Тут, мне здаецца, занадта складана. Вось я вот ведаеце, што тут мы не павінны, відаць, як бы мець адно меркаванне, бо мы ж не ў паўночнай Карэі. Вось. Так што як бы вот калі б мы пакінулі гэтыя тры варыянты і iPhone 1. Да, ну это уже ваши проблемы. Трэба было 3 ставіць. Три варианты. Ну, давайте, можа, все ж таки, то бок мы тады абязуемся, што вось гэтыя тры мы надрукуем, і у розыгрышах Радыё Свабода яны будуць далей
узнікаць гэтыя саколкі, але ўсё ж такі Ну, вы зрабіць яшчэ дадатковае галасаванне, таму што мы паспрабавалі аргументаваць як бы нашыя думкі. І не ведаю, ці прыслухоўваецца хто-небудзь да аргументаў, наўрад ці, канешне, але як бы, ну, вот 3 варыянты, і тут наш падыход проста канцэптуальна разышоўся. Але інтэрнэт-галасаванне таксама не дае аб'ектыўнасці, бо галасуюць сябры сяброў і знаёмыя знайомых. Давайте ўсё ж такі паспрабуем адну. Вось мне падаецца, што трэба. Не, я думаю, што мы брудную працу зрабілі. Добра. Так, а вам уже такая пашана. Вы ўжо там выбіраеце, ці там даріце iPhone, ці там раскруціце спонсора яшчэ на 2. Але ўсе немагчыма, яны розныя. Яны розныя, яны зроблены добра. Вось. І выбіраць з них, ну, просто бессэнсоўна, па-моему. Яны просто розныя. Ну да. Вось. У кожнага там з нас нейкі свой узровень успрыяцця, там нейкія там сімвалы, з которыми ён сёння сидзеў цэлы дзень, працаваў і плюваўся ўжо, бо он там абрыдла ўжо. Вось, ну, тут уже цяжка выбраць. А потым, ведаеце, бывае як бы шмат, калі так здараецца на конкурсах, што вот няма такога чагосьці, што вот можна было б сказаць «ах». Вот часам такое бывае, што «о», і тады як бы тут адразу як бы, ну, няма гаворкі, хто пераможца. Тут такого няма. Яны, вось скажем, гэты, і нават там яшчэ можна падкінуць, яны такі роўныя. Яны на адной мове графічнай як бы размаўляюць. Тут няма як бы такіх нейкіх прарываў фармальных, стылістычных. І тымі самымі аперуюць сімваламі, лінкамі і міфамі. Так што тут як бы, ну, от вельмі складана гэта зрабіць. Я думаю, што як бы 3 гэта і тое мы малайцы пастараліся. Добра. Калі падліга выдавала, вось хоць мы б'емся по рукам, каб не выдаваць болей. Вось гэта наш такой вось тое, што куды можна было бы капнуць, трошечки дарабіць. Вось, ну вот это уже такія другасныя, мы уже, конечно, бы не рабілі бы так. Добра, тады... Але вось Міхал больш раварыст. Значыцца, ёсць у нас 3 працы. iPhone пакуль што ніхто не атрымлівае, мы іх кідаем у інтэрнэт, і хай уже лёс вырашаюць сябры удзельнікаў, наведнікі сайта Радыё Свабода, карыстальнікі сацыяльных сетак. Мы аддаем вам права вырашыць, хто ж усё ж такі той адзін, хто варты нашай перамогі. Дзякую Артуру, дзякую Міхалу за тое, што паўдзельнічалі ў нашай галасаванцы, у нашым адборы, у нашым конкурсе. Ну і ўсё, тады лёс нашага айфона вырашыць сайт Радыё Свабода і галасаванка на ім. Дзякуй.